вечер, дзяўчынкі і хлопчык. Вітанне, сябры, мы чакаем няню Палінку. Яна абяцала нам нейкі сюрпрыз-пачастунак. Ням-ням-ням. Сказала, што ён амаль чароўны. І мусіць там вельмі смачны. Нам так не терпіцца даведацца, што ж гэта І такое. паспытаць таксама. Ой, ну чаму яна так доўга? А вось і я, сябры мае, добры вечар. Ну, нарэшце, прывітанне. Салют, няня Палінка. Ну, дзе твой сюрпрыз-пачастунак? Давай яго хутчэй. А вось вам, калі ласка. А дзе? Так вось жа, што вы не бачыце? Тут звычайныя яблыкі. А ты ж казала, прынясеш нешта чароўнае. Так, усё чароўнае перад вамі. Пад яблыкамі. А там нешта схавана. Нічога там не схавана, ну вось, глядзі. Ну, тады мы нічога не разумеем. Так? Нічога. Ты што, пажартавала пра сюрпрыз? І не думала, сябры мае, менавіта яблыкі я і мела на ўвазе. Глядзіце, якія яны прыгожыя, румяныя, духмяныя. Ой, вам што, яны не падабаюцца? Ну, ты падабаюцца. Проста мы чакалі нечага сапраўды незвычайнага. Ты ж нам так сказала, прынясу нешта лепшае ў свеце. Самае чароўнае і казачнае. І гэта праўда. Яблыкі менавіта такія ёсць. Няўжо? І што ж такога ў іх незвычайнага? Ды ўсё. Пачнем з самага простага. Яблыкі вельмі смачныя. З гэтым вы згодныя? Згодныя. Ну тут спрачацца не будзем. Бываюць такія, што цэлую місу я з'есці гатовы. Белы наліў, напрыклад. Ці малінаўка. Ой, як я малінаўку люблю. Так, такія смачненькія. А вы ведаеце, колькі ўсяго на свеце сартоў яблыкаў? Не. Болей за 10 000. Ого, неверагодна. І ўсе можна есці? Так, адны з іх болей смачныя, другія меней. Некаторыя з іх такія кіслыя, што не кожнаму спадабаюцца. Мне кіслыя не падабаюцца. Я люблю салодзенькія, сакавітенькія. І я. Ага. Але дакладна вядома, што ўсе яблыкі ў свеце ядомыя. Ой, з імі не прападзеш. А яшчэ яны вельмі карысныя. А якая ж у іх карысць? Ой, сябры мае, дык гэта скарбніца вітамінаў і важных рэчываў. Няўжо? Павер, топачка, а як не верыш, правер. І ў кнігах, і ў інтэрнэце напісана, што яблыкі не раз ратавалі, напрыклад, маракоў падчас іх доўгага плавання. А як? Як? Калі тыя не дужалі з-за нястачы вітамінаў, менавіта яблычкі вярталі ім сілу. Ух ты, не быў казцай пра чароўны яблычак. Амаль. Дарэчы, добра, што вы пра казкі ўспомнілі. У іх яблычкам адводзіцца вельмі важная роля. Так, я памятаю. Яблычак па талерачцы коціцца і паказвае, дзе што адбываецца. А яшчэ казачная яблынька можа схаваць ад пагоні. Ці чарадзейны яблычак дапамагае апынуцца ў іншым месцы. І нават зрабіцца нябачным. Правільна, вось бачыце, а вы кажаце, яблычкі звычайныя. Ды гэта толькі ў казках. Не скажы. Казка можа і прыдумка, а для разумнага думка. Вось вы, напрыклад, ведаеце, што яблык – гэта адзін з самых старажытных пладоў, вядомых чалавеку? Не. А вось цяпер ведаеце. І за сваю доўгую гісторыю ён мог набыць і чарадзейныя якасці. А я ўспомніў. Што? Нішто, а каго? Вучонага Ісаака Ньютона. Лічыцца, што сваё самае галоўнае адкрыццё ён зрабіў якраз з дапамогай яблыка. Як гэта? А так, кажуць, аднойчы, калі Ньютон доўга думаў над законамі фізікі, ён стаміўся і выйшаў прыгуляцца ў сад. Сеў пад яблыньку адпачыць, і тут з яе зрываецца яблык, і Ньютону па галаве. Ой, мусіць, балюча было. Ой, напэўна, але на карысць. Вучоны тут жа зразумеў, што ўсе прадметы прыцягваюцца зямлёй, таму падаюць, а не ляцяць да гары. Так і быў адкрыты ягоны знакаміты закон сусветнага прыцягнення. Ого! Тёмачка, правільна. І для сучаснай навукі яблыкі могуць быць карыснымі. Што? Усе вучоныя цяпер сядзяць пад яблынькамі і чакаюць, калі на іх яблык зваліцца. Ды не! З яблыкаў можна зрабіць
наприклад, батарейку. Сапраўдную. Самую сапраўдную. Калі падключыць да іх спецыяльны прыбор, можна нават падзарадзіць тэлефон. Вось дыкну. Батарейка з яблыкаў. Цуд нейкі. Так, яблыкі неверагодная садавіна. Слухайце, а калі людзі будучага знайдуць іншую планету, дзе можна жыць, то возьмуць туды яблынькі, каб раслі там. Магчыма, куды ж без іх? Яблыкі сапраўды амаль чарадзейныя. А я казала. І мы гэта зразумелі, праўда, Топа? Ага, і для здароўя карысныя, І для навукі. а яшчэ смачныя. Няня Палінка, ну калі мы ўжо будзем каштаваць нашы смачненькія, духмяныя і такія неверагодныя яблычкі? Хоць зараз, калі хочаце. Хочам? Ну тады вось, гэта Топу, Дзякуй, мой чарадзейны яблычак. Цёму, Вялікі дзякуй. а гэта мне. Будзем частавацца і мульцік глядзець. Ой, пакуль мульцік ішоў, мы ўсе яблычкі да аднаго схрумкалі. Ага, смачна было. Дзякуй табе, няня Палінка, за такі цудоўны сюрпрыз-пачастунак. Я вельмі рада, што ён вам спадабаўся. Ой, вельмі. А зараз час развітвацца і класціся спаць. Ага, да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры! І прыгожых вам сноў, маленькія. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.